Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, Маша Калеснікава пры мікрафоне. І моя сённяшняя госця Паліна Рэспубліка, Паліна, якая нядаўна вярнулася з Кіева, дзе скарала, вельмі мужна гэта рабіла украінскае тэлешоу X-Factor. Прывітанне, Паліна. Прывітанне ўсім. Ну, як увогуле справы, а ці адышлі вы ўжо ад стрэса? Ну, яшчэ пакрыху выходжу, таму што я вось вярнулася ў панядзелак, і панядзелак мне падалося, што па мне прыехаў каток. Я проста не магла не размаўляць, ну, нічога такога рабіць, хаця, ў прынцыпе, пасля эфіру ў нядзелю у мяне проста быў такі эйфарычны дзень, я была такая шчаслівая, вельмі такая эмацыйная, а вось у панядзелак... Які сёння дзень? Сёння серада. Серада, Пакрыху я так выплываю. Увогуле, што сказаў ваш настаўнік, ваш трэнер Олег Віннік пасля таго, як вы з'язджалі? Ну, ён сказаў, што тут мяне павінны моцна любіць, таму што я люблю сваю краіну, і калі б Украіна была мая краіна, мяне б падтрымалі. Ну, увогуле, калі спачатку пачаць, так, чаму вы вырашылі паспрабаваць сябе вось у гэтым амплуа, у гэтай ролі? Што вамі рухала, калі вырашылі паехаць? Насамрэч, усё адбылося вельмі ўдала, вельмі выпадкова, таму што ў мяне было 3 канцэрты ва ўкраіне, і мне прапанавалі прыйсці кастынг у Кіеве. І ну, я хацела, ў прынцыпе, так гіпатэтычна паўдзельнічаць, аднак нават калі я спрабавала дасылаць нейкія заяўкі, для мяне гэта было вельмі складана, таму што калі ты праходзіш кастынг так, то там у цябе ёсць 5 дзён, такая жывая чарга, у якую ты мусіш прыехаць, ты не ведаеш, пройдзеш ты ці не. А тут мне сказалі, што, ў прынцыпе, я магу прыйсці, паспрабаваць адразу на эфір. Безумоўна, я не думала, што гэта ўсё будзе настолькі зацягнецца, таму што, ў прынцыпе, шмат маіх знаёмых музыкаў удзельнічалі ў X-Factor, і, ў прынцыпе, ну, там ніколі ніхто не даходзіў далей. Да таго ж гэта вакальны конкурс, і там было, ну, столькі, там, 300 такіх галасінаў, што я сидзела ў трэніравальным гэтым таборы і думала, неяк так мне было няёмка. Таму, канешне, дзіўна, што для мяне гэта была такая аднадзённая прыгода, а апынулася, што зацягнула так на паўгады. Дарэчы, вы сябе лічыце вакалісткай ці ўсё ж перадусім артысткай? Не, артыстка, безумоўна, я не вакалістка, і, ну, сам рэч, X-Factor даў мне зараз разуменне таго, што, ну, я магу быць, у прынцыпе, і вакалісткай, таму што я неяк гэтым і не займалася, і проста, нават калі я хацела займацца, проста калі ты ўжо, ну, я ж не пайду гэта ў школу вучыць музычную, так? Гэта мусіць быць нейкі добры настаўнік, а там матэрыяльна я не магу сабе дазволіць там рэпетытарства, якое у добрых настаўнікаў каштуе вельмі добрыя грошы. Вось, таму я была рада, што, ну, так мяне пракачалі крыху. То бок гэта былі сапраўдныя заняткі? Так, гэта дыханне і ўсё так далее, так? Ну, так, не, канешне, безумоўна, там не было такога, што ад пачатку ўсё пачалося, там, я кажу, а як правільна дышаць? Мне сказалі, ну, вось гэта кніжка, пачытай яе, будзеш правільна дышаць. Ну, аднак, ну, шмат што ў мяне змянілася ў стаўленні да выканання песні, і, па-першае, там, мне падаецца, што розніца канцэртнага жыцця і вось таго, што было там, яна адрозніваецца крупным планам. Таму што калі я спяваю на канцэрце, таму што калі гэта такі, ну, ўсё роўна вялікі выступ, калі ты, ну, у цябе ёсць там паўгадзіны для таго, каб увайсці там у образ, распецца, а там не, у цябе ёсць толькі 1,5 хвіліны, і, напрыклад, ну, мне падавалася, што я ж усё так шчыра спяваю, але на крупным плане тое, што я не магу дацягнуць нейкую ноту, раблю вось так вось, выглядае быццам бы мяне зараз там званітуе. Вось, таму вось гэта было, ну, такія цікавыя адкрыцці, вельмі карысныя. А вы расстроіліся, што не прыйшлі далей? Не, не расстроілася. Я так, у прынцыпе, і планавала. Ну, канешне, ёсць вельмі цяжка псіхалагічна, таму што з аднаго боку ты быццам бы удзельнічаеш у такім буйным конкурсе, які паказваюць у прайм-тайм па ўсёй Украіне, аднак ты гэтага ніяк не адчуваеш. Таму што мы жылі за Кіевам у маленькай базе, гэта ўсё вельмі моцна нагадвала дзіцячы такі лагер, там і са сваімі там распарадкамі, адбоямі, важатай, вось, і цяжка было вось, ну, з гэтага выходзіць.
Таму што вось калі прайшло 2,5 тыдні, і я зайшла ў Кіеве ў краму, і вось мяне я ўсім распавядаю, што мяне вельмі ўразіла тое, што прадаецца мяса сырое. І што вось ёсць людзі, якія могуць прыйсці, набыць курынае там філе, не ведаю, прыйсці дадому і яго гатаваць. Вось мне гэта было ўжо вельмі дзіўна, таму што ў нас быў такі распарадак, усё роўна там пляцоўка, сон, пляцоўка, там заняткі, сон, ну і такое. То бок ніякіх стрэсаў, ніякіх псіхалагічных там нейкіх такіх вымаганняў сябе. Так, у вас, ну, я маю на ўвазе у сэнсе стрэсаў ад вонкавага жыцця. Абаранялі вас ад этого ўсё? Ну так, нават падчас эфіраў у нас збіралі ўсе мабільныя тэлефоны. Ну, таму што казалі, што не тое, што ты там будзеш там з кім-небудзь там дзеліцца, а тое, што былі там на праекце сітуацыі, калі ўсё роўна, ну, ты выходзіш, ты разумееш, што над тваім нумарам працавала вельмі шмат людзей, і там вельмі там дарагі рэквізіт, графіка, і ў іх былі проста выпадкі, калі там да жанчыны там пачаў з ёй сварыцца падчас эфіра муж, і яна расплакалася, выйшла і, ну, ўсё сапсавала. Вось, і проста, каб, ну, ужо да канца дарабіць, вось нават так рабілі. Ну, увогуле, X-фактор гэта цяжка? Так, я думаю, што гэта цяжка, і гэта, вось, ну, там ёсць людзі, за якіх я зараз перажываю. Таму што я, ну, ўсё ж такі, маючы досвед і маючы разуменне, што нічога проста так не адбываецца, і ты не можаш туды прыйсці, а пасля выйсці адтуль ужо сфарміраваным артыстам са сваёй аўдыторыяй. А з іншага боку, безумоўна, калі ты там, у цябе ёсць эфір, усе там пішуць, і вельмі, ну, сур'ёзная ўвага. Я проста разумею, што, ну, я зараз маю план. Аднак людзі, якія там не маюць вось гэтага досведу альбо не маюць асабістага матэрыяла, для іх гэта будзе, я думаю, што такая цяжкая дэпрэсія пасля гэтага. Таму што сам рэч, ну, калі ты ўсё роўна сам сабе не патрэбны, не можаш забяспечыць, ну, не так шмат людзей, якія хочуць з цябе там зрабіць паспяховага чалавека. Я нагадаю, што госця сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стала Паліна Рэспубліка. Паліна распавядае, якім чынам увогуле патрапіла на X-фактор і як там было. Дарэчы, ось я глядзела на вас, і такое адчуванне было, што вельмі непроста спяваць чужыя песні. І мне, вось, напрыклад, вельмі падабалася, як вы спявалі песню «Ёлкі», вось, ужыліся ў гэты вобраз, і можна было пабачыць, у прынцыпе, іншую Паліну. Мне падаецца, вы вялікую працу рабілі над тым. Ну так, сам рэч, вельмі цяжка, і вось, ну, што для мяне было дзіўна, што вось у мяне было ўсё. Я стаяла на там шыкоўнай сцэне, там нумар проста, ну, вельмі там круты ўзровень украінскага тэлебачання, безумоўна. Аднак па ўнутраняму адчуванню гэта ўсё роўна не параўнаецца нават з такім сярэднім канцэртам. Таму што вось, ну, я не ведаю, як гэта працуе, аднак, ну, неяк гэта ўплывае, тое, што ты спяваеш... Каралевай вы сябе не адчувалі пры гэтым? Я вельмі старалася, аднак у мяне не атрымлівалася. Ну, то бок, я проста разумею, што, ну, калі я прызвычаілася рабіць гэта вельмі шчыра, і ўсё роўна, ну, напрыклад, вось той же «Ёлкай», я не ведаю, як гэта патлумачыць, аднак я ведаю, як пісаўся гэты тэкст. І калі вось у мяне ёсць, ну, нейкае сцепленне, не ведаю, з матэрыялам, калі я там прыкладна разумею, у чым там ёсць кропка моцы, ну, песні, так, то вось я за яе чаплялася. А вось так, а гэтая песня, ну, мне падаецца, яна вось вельмі класная, калі ты едзеш там у машыне зранку, яна грае па радыё, і, ну, такі будзе добры дзень. Аднак там не было эмацыйнай нейкай такой зачэпкі. І яна была напісаная лёгка вельмі. Тым не менш, вось з Земфірай там была праблема, так? Моцная песня, ёсць зачэпка, але вы чамусь суддзі не ўбачылі у вас той агрэсіі, якая патрэбна для выканання гэтай песні. Ці згодныя вы з імі? Ну, я, в прынцыпе, ну, так, я не задаволена тым, і гэта проста не мая песня. Аднак, ну, ведаеце, там проста так усё склалася, тое, як я выглядала. Альбо, напрыклад, калі я выконвала гэты нумар, усім вельмі не падавалася, што я сумная. Ну, мне, конечно, не падавалася, што я сумная. Аднак усе думалі, што я сумная, мне ўвесь час сказалі: улыбайся, улыбайся, там, усміхайся, туды-сюды. А я гэтага не рабіла, і яны зрабілі графіку за маёй спіной, якую паказвалі падчас усяго нумара, і на ўсіх гэтых відэа я усміхалася. І я думаю, што гэта, безумоўна, паўплывала тое, што, ну, калі нават, калі паглядзець, я там не весялюся. І сам рэч, вось, ну, таксама вельмі
для мяне такія карысныя і каштоўныя. У нас былі заняткі з псіхолаг-вакаліст, калі так можна сказаць, і яна таксама распавядала вельмі шмат розных методык, і мы з ёй разбіралі гэтую песню. У мяне была пэўная драматургія, чаго я, в прынцыпе, я не раблю. Аднак вось з чужымі трэкамі гэта было, вось адказаць, пра што гэтая песня, навошта я спяваю, які ў мяне стан, і чаму я спяваю гэта менавіта так. Вось мы гэта ўсё разбіралі, і я не спявала гэта весела. Вось. Аднак таксама з іншага боку было цяжка, таму што ёсць аператары, ёсць рэжысер-пастаноўшчык, ёсць проста там мастакі, ёсць псіхолог, і хтосьці да мяне падыходзіць, яшчэ музычныя прадусеры, і вось адны кажуць, спявай так. І мне быў такі момант, што я заспявала, у нас была рэпетыцыя перад гэтым, усе гэтыя рэпетыцыі мы записывалі на мабільны тэлефон і пасля праглядалі. Вось, і мне прыходзіць паведамленне ад псіхолага-вакаліста: «Блін, Паліна, маладзец, малайчынка, ты вось заспявала гэта так, як патрэбна». А ў гэты час падыходзіць пастаноўшчык і кажа: «Паліна, што гэта такое? Спявай як учора». А яна казала, па-іншаму, таму вось, цікава, таксама вельмі цікавы досвед. Як часта вы ўвогуле мелі стасункі з Олегам Віннікам? Наколькі вось яго слова было галоўным у тым, як будзе гучаць песня? Хутчэй ён, настаўнікі, яны настройвалі на выступ. У нас было некалькі рэпетыцыяў, на тыдзень. Вось, але яны не былі вельмі доўгія, таму што ты разумееш, што гэта ўсё ж такі людзі, якія працуюць, вельмі ударна працуюць, і, канешне, калі ты становішся артыстам такога маштаба, ты самрэч патрэбна задумацца, наколькі ты здольны ўсё гэта перажыць проста. Таму што я вось, глядзела, што на яго, там, напрыклад, на НК, Насцю Каменскіх, так, то бок гэта такія працаўнікі, то людзі не спяць, і там гэта вельмі цяжка, гэта такія хуткасці, што складана. А з іншага боку, вось, мне падабалася тое, што ўсё тое, што казалі сябры журы, яно было вельмі ёмка. І мне было дзіўна, што, ў прынцыпе, яны не столькі часу з намі там праводзяць і не ведаюць там усю нашу гісторыю дагэтуль, ці пасля, ці ўсё тое, што адбываецца там з пастаноўшчыкамі. Аднак тое, што яны кажуць, гэта вельмі дакладная інфармацыя, вельмі дакладныя там заўвагі, вось, таму гэта было карысна, безумоўна. Я нагадаю нашим слухачам і гледачам, што Паліна Рэспубліка сёння госця жывога эфіру Еўрарадыё. Мы працягнем нашу гутарку пра удзел Паліны ў украінскім тэлешоу «Ікс-фактар» літаральна праз некалькі хвілін. Заставайцеся з намі. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Амбасадар Польшчы паведаміў, з-за чаго буксуюць візавыя перамовы Мінска з Еўрасаюзам. Перамовы аб спрашчэнні візавага рэжыму ўпіраюцца ў колькасць консулаў пры пасольствах. Пра гэта Тутбаю распавёў пасол Польшчы ў Беларусі Артур Міхальскі. Пагадненне ў спрашчэнні візавага рэжыму, якое абодва бакі лічаць важным, прывядзе да росту колькасці ахвотных атрымаць візы. І нам спатрэбіцца больш консулаў, але беларускі бок гэтага не разумее, распавёў Артур Міхальскі. Нагадаю, днямі кіраўнік МЗС Беларусі
Беларусі Владимир Макей заявіў, што ў перамовах пастаянна ўзнікаюць нейкія новыя моманты, але з ініцыятывы еўрапейскага боку. У нацыянальным аэрапорце адбыўся крадзеж. 28-гадовыя і 43-гадовыя грузчыкі укралі некалькі квадракоптараў, якія належалі юрыдычнай асобы. Вывезлі дроны за тэрыторыю аэрапорта і прадалі іх на 6 000 рублёў. Расследаванне крымінальнай справы працягваецца. За наўмыснае забойства і катаванне двухгадовай дзяўчынкі ў Слуцку пракурор папрасіў 26 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму для Максіма Чыжыка, сужыцеля маці дзіцяці Кацярыны Комар. Кацярына Комар, Жаўрыт, можа сесці на 2 гады хіміі ў адкрытай установе за тое, што пакінула ў небяспецы сваю дачку. Забойства адбылося 29 студзеня. Плач дзяцей раздражняў Чыжыка. Ён збіў 2-гадовую дзяўчынку і 5-гадовага хлопчыка. Хлопчык выжыў, дзяўчынка не. Маці ўсё бачыла, але не заступілася. Сужыцель прызнае віну часткова. Святлана Адзінец, служба інфармацыі, Еўрарадыё. Еврорадио.фм. Працягваем жывы эфір Еўрарадыё. Маша Калеснікава пры мікрафоне. Сёння наша госця Паліна Рэспубліка. Паліна нядаўна прыехала з Кіева, дзе брала ўдзел ва ўкраінскім тэлешоу X-Factor. Паліна, вас называлі касмічнай дзяўчынай. Як вы ўспрынялі вось гэты вобраз, наколькі ён вам пасуе, як вы лічыце? Ой, ну я супраціўлялася, аднак пасля зразумела, што не. І ўжо пачала ім падыгрываць і, напрыклад, распавядала, што свайго сына я зрабіла з вады. Ну, такое. Вось, ну, не ведаю, можа, калі гэта шоу, патрэбны нейкі, як гэта, ну, вобраз. Ну, а з іншага боку, я разумею, што, ну, в прынцыпе, ўсё ж такі, ну, проста вакалісты, якія туды прыйшлі, і аўтары, яны вельмі адрозніваліся. І просто ты калі прызвычаіўся, што ты жывеш тут, і ў цябе такія жыццёвыя там пазіцыі, там, альбо там адсутнасць канкурэнцыі, альбо, ну, такія простыя рэчы, аднак якія ўплываюць на твае паводзіны, на то, як ты размаўляеш і што ты кажаш, вось, таму не ведаю, можа гэта таксама паўплывала. Дарэчы, многія хацелі менавіта вас бы бачыць пераможцай. Ну, я думаю, што гэта проста было б, ну, немагчыма. Ну, ва ўкраіне так і ўсё не вельмі добра, дасі перамогу дзевачкі з Беларусі, не думаю. Ну, дарэчы, так, напрыклад, я сачу за голасам украінскім, і там якімі моцнымі не былі беларусы, іх заўсёды злівалі акуратненька. А вось, але вось у гэтым годзе было, што дзяўчынку з Казахстана, ну, у дзіцячым голасе ўсё ж канкурэнты былі, але яна была лепшая, і ўсё ж ёй далі перамогу, таму ёсць надзея, што калі-небудзь і беларусы ва ўкраінскім голасе ці X-Factor пераможа. Дарэчы, калі б у нас было такое шоу, вы пайшлі яшчэ раз паўдзельнічаць? Ну, я была вельмі рада за Беларусь, калі б у нас тут было такое шоу. Таму так, каб, не ведаю, хаця б там інфармацыйна падтрымаць, безумоўна. У нас ёсць адно шоу, якое ўсе любяць глядзець, гэта Еўрабачанне. Паліна, не думалі б вы выступіць на Еўрабачанні ад Беларусі? Ну, я думаю пра гэта, проста гэта таксама... Ну, увесь час, калі я думаю, о, патрэбна, я разумею, што, ну, патрэбна падрыхтавацца. І, напрыклад, зараз я вельмі шчаслівая, што са мной здарыўся X-Factor, таму што, па-першае, ну, вось, калі паглядзець, напрыклад, нумар мой на першым эфіры «Трымай», гэта самрэч узровень Еўрабачання, як мне падаецца. Таму што, ну, калі ты стаіш на сцэне, ты разумееш, што пад табой некалькі мільёнаў даляраў. Я такога ніколі ў жыцці не бачыла. То есть святло, як гэта ўсё працуе, і проста ведаць, як працуе камера і як працаваць з ёй. Хаця нам, в прынцыпе, ну, не шмат што тлумачылі, то бок не было такога, што стань тут, паверніся сюды. Ну, ёсць нейкі прынцып таго, што ты там ведаеш, што чырвоны агеньчык, гэта значыць, што зараз працуе там гэтая камера. Ну, і проста там нармальна сабе паводзіць, калі там мужчына з камерай там аббягае па кругу, так, і як на гэта рэагаваць. Ну, гэта быў цікавы досвед, і я думаю, што калі, напрыклад, я ўжо там дабяруся да там паўдзельнічаць у адборы на Еўрабачанне, я проста буду ўжо, ну, крыху па-іншаму паводзіць сябе на сцэне. Окей, часам такое бывае, што там людзі не могуць слухаць сябе ў запісу, так? Як вы падабаць сабе ў кадры? Вось вы, напэўна, праглядзелі ўсё, што было з вами звязана. Ну, я не глядзела
эфір і выступ з Земфірай, не магу его праглядзець, мне вельмі не падабаецца. Ну, альбо я пагляджу просто крыху пазней. Ну, а так, у прынцыпе, ну, я, пэўна, ўжо прызвычаілася, таму што ўсё роўна ж я там пераглядаю відэа з канцэртаў там і усялякае такое, то бок. Ну, было цікава, і, канешне, вось на пачатку просто яны вельмі моцна змянялі знешні выгляд, так, і мне падалося, што я просто закрыла ўсе свае дзіцячыя такія гештальты, таму што у мяне ўсе былі гэтыя сукенкі са шлейфам, я была на такіх абцасах, такая ўжо прынцэса. Канешне, я прасіла, каб на апошні выступ мне намалявалі аленя з нумара іншай дзяўчынкі на першым эфіры. Мне не намалявалі, я расстроілася, ну, аднак што ж зробіш ужо і без аленей. Нармальна. Ну вось зараз, што наперадзе? Такі этап канкрэтны пройдзены, так? Можна падводзіць вынікі года, дарэчы, і вось далей ўсё з чыстага ліста, чыстага аркуша ці... Не, я думаю, што для мяне гэта ўсё ж такі гісторыя, якая працягваецца. Таму што, ну, мяне вельмі моцна змянілася стаўленне ногаў да конкурса, таму што на пачатку, калі я толькі туды прыехала, я на пачатку не ведала, што гэта такое. І ў ноч перад, ну, тым, каб зранку ісці на эфір, я паглядзела на ютубе, што гэта такое. І я такая, бляха, капец. Мне стало так страшна, а яшчэ у мяне гэта быў 5-й дзень гэтага тура, і я хварэла вельмі моцна, мне няма голасу, там гэтая сцэна, там усе гэтая жах. Вось, пасля, калі я выступила, я думала, што ўсё, капец, як мне пашанціла. Зараз мой выступ паглядзяць усе. Ну, я не думала, што мяне прапусцяць проста далей за гэты першы кастынгі. І я думала, што гэта ўсё роўна там вельмі добра спрацуе. Пасля я вельмі доўга чакала гэтага першага эфіра, таму што, ну, гэта ўсё, запіс быў у траўні, першы эфір паказалі ў кастрычніку. Вось. І за гэты час на пачатку я думала, што ўсё, зараз усё будзе вельмі класна. Пасля я так нешта падумала, што гэта неяк падазрона. І пачала ўжо, ну, працягваць займацца там усялякімі справамі, разумець, куды бегчы, што рабіць і як. Вось. І калі быў гэты першы эфір, з аднаго боку, так, там да мяне прыйшло там 10 000 падпіснікаў там у інстаграме, аднак праз тыдзень гэта ўсё скончылася. Ну, і мне падавалася, што як гэта ж так? Гэта, ну, як не ведаю, як у дзяцінстве на тэлебачанні, калі там інтэрв'ю ўзялі там у навіны, ўсё, ты ўжо мясцовая зорка. Вось, і я зразумела, што, ну, не. І нават калі я канцэрты рабіла пасля гэтага эфіру дзесьці праз 2 тыдні, ну, гэта не дало нейкі там моцны рэзананс. Ну, і зараз я разумею, што, ну, безумоўна, там на 20-30% болей, там, бліжэйшыя паўгады, ну, да мяне больш людзей прыйдзе. Вось, аднак, вось як гэта ўсё спрацуе, ну, я разумею, што зараз патрэбна ўсё, ну, дапрацаваць. А там ужо, ну, паглядзім. У мяне, ў прынцыпе, з'явіліся цікавыя прапановы, і, безумоўна, калі ты ўжо ўпісваешся ва ўкраінскі кантэкст, гэта, ну, вельмі класна, гэта вельмі моцна матывуе, таму што там, ну, ўсё значна лепей, чым тут у нас. Вось. Нема ўвогуле, ну, нейкіх думак пераехаць ва ўкраіну? Самрэч, не. Ну, канешне, працаваць там, ну, я разумею, што каб проста займацца музыкай і на гэта жыць, ну, ты тут, ну, не абыдзешся Беларусю, калі ты там не супер нейкі феномен. І то, я думаю, што ўсё часова. Вось. А ў маім выпадку, безумоўна, мне цікава працаваць на, ну, хаця б на 2 краіны, дзеля таго, каб проста дазволіць сабе займацца музыкай і больш нічым асабліва не займацца. Аднак, вось зараз, калі, ну, я досыць шмат, там, 1,5 месяцы я дзесьці пражыла ў Кіеве, частку я жыла на базе, аднак частку я здымала кватэру. Вось, і я разумею, што мне не вельмі падабаецца Кіеў, напрыклад. Ну, тое, што гэта калі там гэта цэнтр, там, гэта класна. Калі гэта нейкі двіж, гэта, ну, безумоўна, там усё, ну, аднак мне там некамфортна. Асабліва там нейкія такія станцыі метро, якія ўжо там 3 ад цэнтра, і ты такі ідзеш, гэты там мабільны так атрымаеш, і такое гу-гу-гу. Ну, асабліва зараз, калі зіма. Вось, таму, не. Ну, і, напрыклад, пробкі. Гэта жудасна было проста, таму што ты, ну, я так прызвычаілася, што, ну, там, калі Uber паказвае, што ехаць там 10 хвілінаў, а ты едзеш 1,5 гадзіны. Затое танны Uber. Ну, таксі танныя ва ўкраіне, ў Кіеве.
Ну, я вам не скажу сам рэч, што вельмі танна. Ну, у параўнанні з Мінскам, мне падаецца, таннейшае. Ну, магчыма. Аднак, ну, вось мне падаецца, што, канешне, калі не Кіеў, безумоўна, там танней жыццё, там і там паесці, куды-небудзь схадзіць, аднак у Кіеве я не скажу, што гэта ўсё было вельмі бюджэтна. Добра, што бліжэйшае, можа, выпускаць будзеце? Буду. Альбом? Альбом буду. Ну, аднак, проста зноўку з-за таго, што зараз вось гэта ўсё адбылося, у мяне з'явіліся досыць цікавыя прапановы, і я проста, ну, разумею, што я магу гэта зрабіць сама сваімі сіламі, аднак калі зараз там я магу атрымаць нейкую падтрымку, то я крыху яшчэ ўсё гэта падтрымаю, проста, ну, паслухаю, што мне там параяць больш дасведчаныя там музыкі, напрыклад, і ўжо буду рабіць нейкія такія высновы, таму што, ну, улічваючы тое, што я ўсё раблю самастойна, і, ну, мне цяжкавата, і мне патрэбны час на тое, каб гэта ўсё падумаць, а ці як правільна, а ці вось гэта добра. Ну, і я, напрыклад, на пачатку я думала, што я хачу выпусціць альбом перад X-фактарам, зараз я разумею, што было вельмі правільна гэтага не рабіць. І зараз, ну, зрабіць нейкі рэліз і пасля яшчэ крыху пацягнуць. Класна, Паліна, я вам поспеху жадаю. Дзякуй. Я нагадаю нашим слухачам, што госцяй сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё стала Паліна Рэспубліка. Паліна нам распавяла розныя таямніцы пра X-фактар, так што глядзіце нас у сацыяльных сетках і на нашым сайце euraradыё.fm. Шчасліва. Дзякуй.